За 31 год сваёй улады Александр Лукашенко неаднаразова спрабаваў сябраваць з палітыкамі, якіх у свеце прынята лічыць тэрарыстамі і дыктатарамі. Хтосьці з іх прайшоў праз суд у Гаазе, некаторыя былі зрынутыя і нават забітыя. Ёсць і чалавек, чыё жыццё Лукашенко уратаваў асабіста. У нашым новым сюжэце мы раскажам пра яго дзіўных сяброў і як ён манетызаваў гэтыя дзіўныя стасункі. Господин Каддафи, вы знаете, о чем я думал, когда я ходил по этим развалинам? Вот они сейчас, эти вот люди, которые совершили агрессию против семьи, против детей, они нас учат правам человека. Пасля развалу Савецкага Саюза Беларусі дастаўся значны вайсковы кантынгент, занадта вялікі і занадта дарагі ва ўтрыманні. Таму не дзіўна, што экспарт тэхнікі і ўзбраення стаў важнай часткай міжнароднай палітыкі маладой і незалежнай краіны. У адрозненне ад Расіі і Злучаных Штатаў Беларусь не выстаўляла ніякіх палітычных умоў пакупнікам самалётаў, верталётаў ці боепрыпасаў, што дазволіла ёй ужо ў другой палове 90-х трапіць у дзясятку найбуйнейшых экспарцёраў зброі ў свеце. Штогод краіна зарабляла сотні мільёнаў даляраў, а попыт стваралі шматлікія ваенныя канфлікты, якія палыхалі ў Еўропе, Азіі і Афрыцы. Часам на экспарт адпраўляліся і каштоўныя спецыялісты. Яны звальняліся з беларускіх узброеных сіл і неафіцыйна з'язджалі наймітамі ці інструктарамі ў гарачыя пункты. Дзяржава і яе малады прэзідэнт да пэўнага моманту дэманстравалі праславутую шматвектарнасць. Аднак па меры пагаршэння стасункаў Лукашэнкі з краінамі захаду ён стаў шукаць сяброўства з рознымі адыёзнымі лідарамі з падобнымі да сваіх поглядамі. Да пачатку вайны ў Косаве Беларусь займала нейтральную пазіцыю ў дачыненні да канфліктаў у былой Югаславіі ці выкарыстоўвала іх у сваіх карыслівых мэтах. У 1995 годзе ў Адрыятычным моры быў перахоплены карабель з беларускай зброяй, які рухаўся ў зону баявых дзеянняў, нягледзячы на забарону Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Лукашэнку тады давялося апраўдвацца, што небяспечны тавар быў прададзены легальна, але пасля пакупнікі нібыта вырашылі збыць яго на Балканы. Усё памянялася ў 1998, калі разгарэўся крывавы канфлікт у Косаве, які суправаджаўся этнічнымі чысткамі і масавымі забойствамі. У ім Беларусь падтрымала саюзную рэспубліку Югаславію, то бок сербаў. Лукашенко заявіў, што гатовы аказваць яе кіраўніку Слабадану Мілошевічу усялякую дапамогу. Пасля таго, як войскі НАТО пачалі бамбардзіроўкі, ён адправіў у Белград калону з гуманітарнай дапамогай і пасля нечакана асабіста прыляцеў туды з візітам. Я думаю, если бы нежелательный с точки зрения Запада миротворец предложил самый идеальный выход из существующего положения, я не думаю, что Западом это бы воспринято было немедленно и на ура. Вот тут я, к сожалению, в очередной раз увидел уже на международном уровне, какая все-таки грязная эта политика. И те люди, кто ее делает. Увогуле, тая паездка Александра Лукашэнкі ў Белград была для яго даволі рызыкоўнай. Камандаванне НАТО не хацела даваць паветраны калідор беларускаму самалёту і не гарантавала бяспекі замежнаму візіцёру. Таксама перамовы і мерапрыемствы з удзелам Лукашэнкі двойчы перарываліся сірэнамі. Кажуць, што візіт у Белград быў патрэбны не столькі дзеля падтрымкі Мілошевіча, колькі ў якасці дэманстратыўнага жэсту Крамлю. Тады гулялі чуткі пра далучэнне Югаславіі да саюзнай дзяржавы, а Лукашенка, якому карцела кіраваць акрамя Беларусі яшчэ і Расіяй, хацеў паказаць сваю смеласць на фоне слабага Ельцына і ў гэтай палітычнай барацьбе заручыцца падтрымкай сербаў. Аднак даволі хутка прыход да ўлады Владзіміра Пуціна разбурыў мары Лукашэнкі на расійскі трон, а восенню 2000 года акцыі пратэсту прывялі да адстаўкі Слабадана Мілошевіча. Змену улады ў Югаславіі ў Мінску сустрэлі спакойна, але за ёй паследаваў арышт былога прэзідэнта, і Лукашенка назваў яго абуральным і недэмакратычным. Летом 2001 года новыя югаслаўскія улады перадалі Мілошевіча міжнароднаму суду ў Гаазе. Там яму выставілі дзясяткі абвінавачванняў у ваенных злачынствах, сярод якіх быў генацыд і пераслед нацыянальных меншасцяў. Да прысуду сябар Лукашэнкі не дажыў. Раніцай 11 сакавіка 2006 года яго знайшлі нежывым на ложку ў камеры. Па афіцыйнай версіі, Слабадан Мілошевіч, які скардзіўся на здароўе, але адмаўляўся ад медыцынскай дапамогі, памёр ад сардэчнага
сердечнага прыступу. Тым не менш, адразу з'явіліся канспіралагічныя версіі, што палітыка, якому было 64 гады, атруцілі ці забілі. Улады Сербіі адмовіліся ад афіцыйнай цырымоніі развітання, таму Лукашенко на яе не паехаў, абмежаваўшыся спачуваннямі сям'і Мілошевіча. Ды і на той момант ён уже даўно знайшоў сабе іншага, яшчэ больш адыёзнага сябра. У 2000 годзе Лукашенко паўтарыў свой белградскі фокус і прыляцеў у сталіцу Лівіі Трыпалі. Гэтую афрыканскую краіну ў канцы 60-х у выніку рэвалюцыі узначаліў вайсковы афіцэр Муамар Кадафі. У сусветнай гісторыі гэта вельмі спрэчная фігура. З аднаго боку, падчас яго ўлады вырас дабрабыт лівійцаў, а з іншага Кадафі абвінавачвалі ў стварэнні дыктатуры, забойстве апазіцыянераў і падтрымцы міжнародных тэрарыстычных груп. У прыватнасці яго лічылі датычным да выбуху пасажырскага самалёта ў небе над Шатландыяй у 1988 годзе, які ўнёс жыцці 270 чалавек. У Трыпалі Лукашэнку, як і ў Белградзе, паказалі наступствы амерыканскіх бамбардзіровак, а падчас урачыстага прыёму госць паспрабаваў уразіць Кадафі і назваў сустрэчу з ім сваёй марай. Я знаю вашу революцию по неделям, по месяцам. Я знаю очень многих ваших сподвижников и сторонников. И у нас в Советском Союзе вас знали уже тогда как лидера. И я тогда еще юным человеком, а я это вам сказал при встрече, думал о том, я никогда не думал о том, что мне придется с вами встретиться спустя 1,5 десятка лет. И вот сегодня вот эта юношеская мечта свершилась. Можна меркаваць, што не меншае ўражанне на Лукашэнку зрабіў знакаміты бедуінскі шацёр, у якім Кадафі жыў, прымаў гасцей і які разбіваў падчас замежных паездак. Такая палатка з'явілася ў 2008 годзе і на тэрыторыі лукашэнкаўскай рэзідэнцыі ў Заслаўі, калі лівійскі дыктатар прыляцеў у Беларусь. Нягледзячы на візіт у прахладным лістападзе, Кадафі ўсе 3 дні жыў у традыцыйным намёце. Мы хотели бы, чтобы вы поддержали нашу страну работать в Ливии. Мы будем приветствовать по любым направлениям ваших специалистов нас. Хотелось бы, чтобы результатом этого визита стало решение именно этих практических вопросов. У выніку аснову беларуска-лівійскіх адносінаў склала не цывільнае, а вайсковае супрацоўніцтва. Малодшы сын Кадафі Хаміс прыязджаў на вучэнні Захад 2009, а на наступны год афрыканскія вайскоўцы прыязджалі на палігон пад Баранавічамі. У той жа час у Лівіі знаходзіўся беларускі кантынгент з некалькіх сотняў спецыялістаў і інструктараў. Калі ў 2011 годзе ў Лівіі разгарэлася грамадзянская вайна, то афіцыйны Мінск чакана асудзіў дзеянні НАТО, якія прынялі рашэнне аб інтэрвенцыі. На гэтым фоне з'явілася інфармацыя, што асабісты самалёт Кадафі прывёз у Беларусь золата, а ў Трыпалі была дастаўлена партыя зброі. Гэтыя абвінавачванні Лукашенко абвяргаў, а падчас паслання парламенту згадаў нядаўнюю тэлефонную размову, якая нібыта адбылася ў яго з дыктатарам Лівіі. Я вам скажу больше, я не афишировал это, я разговаривал с Муаммаром Каддафи. Я ему задал вопрос: слушай, что у тебя там происходит? От тебя люди бегут, там дипломаты и так далее. Он засмеялся и говорит: господин президент, ну вы мне верите? Ну вы не то телевидение смотрите. Ну я, правда, отпарил, говорю: так у нас только это телевидение. Ну надо смотреть другое. Ну, к сожалению, сирийское у нас и ливийское не идет. И так далее. Но то, что он мне рассказал, пусть это тоже субъективный подход, но там совершенно все было не так. И сейчас мы в этом убеждаемся, что политика Евросоюза в отношении к Ливии зашла в тупик. У кастрычніку таго ж года Кадафі быў схоплены, закатаваны і забіты. Смерць куміра стала шокам для беларускіх уладаў, а Лукашенко адразу знайшоў вінаватых. Совершена агрессия, убито руководство страны, не только Муаммар Каддафи убито, притом как убито? Ну застрелили бы, ну в бою погиб бы человек. Также с помощью спецслужб, вы не думаете, что там пацаны его, главу государства, задержали, осуществили захват руководителя страны, над ним измывались, издевались, а потом замордовали, замучили. Хуже, чем фашисты в свое время.
Как я могу к этому относиться? Я так и отношусь. Тым не менш, неўзабаве пасля звяржэння Кадафі яго імя аператыўна знікла са спісу ганаровых дактароў БДУІРа, а афіцыйны Мінск працягнуў гандляваць зброяй і з новымі ўладамі Лівіі. Летась да Лукашэнкі прылятаў галоўнакамандуючы нацыянальнай арміі Лівіі Халіфа Хафтар, прычым па яго ў Бенгазе адправілі беларускі борт нумар 1. Хафтар некалі адзін з любімых генералаў Кадафі, адрокся ад яго і падчас грамадзянскай вайны быў адным з лідараў узброенай апазіцыі, якая ў выніку перамагла. Гэта не перашкодзіла Лукашэнку ветліва сустракаць ворага свайго былога сябра і весці перамовы ў кампаніі старшыні КДБ Івана Церцеля і міністра абароны Віктара Хрэніна. Як кажуць, каму вайна, а каму родная маці, ну альбо як мінімум карміліца. Господин Хафтар, прошу считать, что вы приехали к своим друзьям, к себе домой. У сярэдзіне нулявых прэзідэнт багатай на нафту Венесуэлы Уга Чавес прыдумаў тэрмін, які гучыць «Вось добра». Ім ён абазначыў саюз сваёй краіны з Кубай і Балівіяй, які будаваўся на супольнай антыамерыканскай рыторыцы лідараў гэтых дзяржаў. Неўзабаве харызматычны палітык пачаў гастролі па свеце, наладжваючы стасункі з дзяржавамі, якія, на яго думку, маглі б далучыцца да адзінага антыімперыялістычнага фронту. Адной Венесуэлы афіцэру і рэвалюцыянеру было замала. Ён прагнуў быць дзеячам сусветнага маштабу. І тут варта адзначыць, што ні пра далёкую Беларусь, ні пра яе аўтарытарнага кіраўніка Чавес ніколі нічога не ведаў, але пра іх венесуэльцу расказаў легендарны кіраўнік Кубы Фідель Кастра. Яго брат Рауль пазваніў паплечніку Лукашэнкі Віктару Шэйману і заявіў, што хоча пазнаёміць яго з кіраўніцтвам Венесуэлы. Шэйман тут жа паляцеў за акіян, а праз 2 месяцы у ліпені 2006-га у Мінску ўжо быў Уга Чавес. Лукашенка, які ніколі да таго не бачыў свайго госця, сустракаў яго як даўняга сябра. Госць з Венесуэлы правёў тады ў Беларусі 2 дні і ўвесь час называў Лукашэнку сваім братам. Расчулены гаспадар на развітанне падарыў Чавесу шаблю. Такие вещи очень редко дарю. Yo hago tales regalos muy pocas veces. Но это друзьям. Неўзабаве было абвешчана пра стварэнне так званага стратэгічнага альянсу паміж Мінскам і Каракасам, а Чавес і Лукашэнка пачалі ледзь не штогод ездзіць адзін да аднаго ў госці. Векапомнае інтэрв'ю апошняга ў плаўках на водным матацыкле было зроблена менавіта ў Венесуэле. Господин президент, рад вас видеть. На пляже голым я еще ни с кем не разговаривал. Лаціна-амерыканскай краіне ад Беларусі былі патрэбныя сродкі супрацьпаветранай абароны, калійныя ўгнаенні, тэхніка і спецыялісты. У адказ Уга Чавес даваў свайму сябру льготныя крэдыты і правы на распрацоўку радовішчаў нафты, а ў разгар чарговай эканамічнай вайны з Расіяй даручыў адправіць у Беларусь некалькі танкераў. Аднак у выніку лукашэнкаўцам давялося прызнаць, што гэта быў хутчэй прапагандысцкі крок, бо пастаўкі з Венесуэлы аказаліся занадта дарагімі і не змаглі паўнавартасна замяніць расійскія вуглевадароды. Нягледзячы на пафасныя заявы пра сяброўства, якія зрабілі Венесуэлу сярод беларусаў краінай мемам, яе доля ў экспарце Беларусі рэдка складала больш за 1%, а з-за акіяна, акрамя нафты, па сутнасці нічога не закуплялася. У 2011 годзе вялікі сябар Беларусі, як тады празвалі Чавеса, не змог прыляцець да Лукашэнкі, бо кубінскія медыкі выявілі ў яго злаякасную пухліну. На публіцы энергічны палітык бадзёрыўся і абвяшчаў о перамозе над хваробай, аднак ужо ў лютым 2012-га яму давялося зноў класціся на аперацыйны стол, бо яго саркома аказалася надзвычай агрэсіўнай. У канцы чэрвеня да хворага сябра ў апошні раз прыляцеў Александр Лукашенко разам са сваім малодшым сынам Мікалаем. Bienvenido Александр Лукашенко, bienvenido a Беларусь. Добро пожаловать, Александр Лукашенко, добро пожаловать в Беларусь. Bienvenido. Добро пожаловать, брат. Нягледзячы на ўсе намаганні кубінскіх і мясцовых медыкаў, Уга Чавес памёр 5 сакавіка 2013 года. У Беларусі ўспрынялі яго смерць як нацыянальную трагедыю. Александр Лукашенко загадаў на 3 дні прыспусціць па краіне дзяржаўныя сцягі і адмяніць усе забаўляльныя мерапрыемствы. Па сутнасці, гэта была неабвешчаная афіцыйная жалоба, што выглядае даволі цынічным, бо, напрыклад, пасля выбуху ў мінскім метро траур абвяшчалі ўсяго на дзень, і тое толькі ў сталіцы.
Вядома, Лукашенко не змог прапусціць развітанне са сваім сябрам, а ў Каракас разам з ім паляцеў і Коля. Нягледзячы на тое, што пераемнік Чавеса Нікалас Мадура працягнуў яго палітыку і хутка пасля абрання прыехаў у Мінск, ад адносін Беларусі і Венесуэлы даволі хутка засталіся адны даўгі. Запазычанасць за нафту ацэньвалі ў $1,5 мільярда, якія Лукашенко так і не вярнуў. Пра яго колішнюю любоў цяпер нагадвае толькі парк на ўскраіне Мінска, які назвалі ў гонар Уга Чавеса. Хоць Лукашенко і спрабаваў гуляцца ў сяброўства з рознымі сусветнымі ліхадзеямі, не ўсе яны ўспрымалі яго як роўнага. Не ўсе памятаюць, але пасля амерыканскага ўварвання ў Ірак Лукашенко прапаноўваў палітычны прытулак у Беларусі Садаму Хусейну. Той, праўда, адмовіўся, але на знак падзякі ахвяраваў $500 000 на будаўніцтва нацыянальнай бібліятэкі. Тая адмова ў выніку каштавала блізкаўсходняму дыктатару жыцця, але знайшоўся іншы аўтакрат, хто пагадзіўся на прапанову з Беларусі і ў выніку не прагадаў. Вясной 2010 года ў Кыргызстане выбухнулі масавыя пратэсты супраць прэзідэнта Курманбека Бакіева. Іх прычынамі быў нізкі ўзровень жыцця, карупцыя, высокая інфляцыя і барацьба палітычных кланаў. Бакіеў, які прыйшоў да ўлады ў выніку каляровай рэвалюцыі ў 2005-м, чаканняў грамадства не апраўдаў. Акрамя таго, супраць яго было настроена і кіраўніцтва Расіі, бо кіраўнік Кыргызстана абяцаў пазбавіцца амерыканскай вайсковай базы, але ў выніку так гэтага і не зрабіў. У Бішкеку беспарадкі прывялі да ўзброеных сутыкненняў з сілавікамі. Па падліках апазіцыі 84 чалавекі загінулі і каля 1500 атрымалі раненні. Лукашенко, каментуючы гэтыя крывавыя падзеі, выказаў падтрымку аўтарытарнаму кіраўніку і яго дзеянням, цытата: «Калі б такое адбывалася ў маёй краіне і нехта павёў бы людзей пад кулі, мала б не здалася. І няма чаго папракаць Бакіева за тое, што ўлада ўжыла сілу, абараняючы сябе, бо калі ўлада не можа абараніць сябе і свой народ, то што гэта за ўлада?» Але ў выніку пратэст перамог. Бакіеў спачатку ўцёк на поўдзень краіны, а затым 15 красавіка зляцеў у Казахстан і напісаў там заяву аб адстаўцы. А ўжо праз 5 дзён Александр Лукашенко абвясціў, што зрынуты кіраўнік Кыргызстана разам з сям'ёй знаходзіцца ў Мінску. Он не просил за себя. Меня что поразило, ну это до слез. Он мне говорит: Александр, забери семью. Детей, говорит, жалко. Они ведь ни в чем не виноваты. Не надо меня. Я говорю: Курман Исаевич, во-первых, тебе надо обследоваться. После всего этого реабилитироваться. Ты даже не думай про детей, про семью. Я и тебя заберу. Тебе это будет во вред. Я говорю: какой мне вред? Ты президент страны. Ты хочешь к нам приехать? Я тебя приму как президента страны. Не какого-то там изгоя. Неўзабаве Бакіеў загаварыў. На адмысловай прэс-канферэнцыі палітык абвінаваціў АДКБ ў бяздзейнасці, а тагачаснага расійскага прэм'ера Пуціна ў тым, што той змусіў яго падаць у адстаўку пад гарантыяй бяспекі, але не выканаў абяцанняў. Падобна, што ў гэтым асабістым канфлікце, а не ў клопаце пра дзяцей Бакіева і хаваўся сапраўдны профіт Лукашэнкі. На фоне чарговага абвастрэння адносінаў з Крамлём ён пайшоў на гучны дэманстратыўны крок. Курманбека Бакіева пасялілі ў адным з катэджаў на тэрыторыі рэзідэнцыі ў Драздах, а Кыргызстан пачаў марныя спробы дабіцца яго экстрадыцыі па абвінавачваннях у арганізацыі забойстваў і злоўжыванні службовым становішчам. Але ўсяму клану Бакіевых зрабілі беларускія пашпарты, таму лукашэнкаўскія сілавікі проста рабілі адпіскі, маўляў, для выдачы грамадзян Беларусі няма прававых падстаў. Па інфармацыі Байпола, за выратаванне экс-прэзідэнта Кыргызстана Лукашенко атрымаў у падарунак шыкоўны лімузін Майбах коштам больш за $1,5 мільёна, а таксама матацыкл Харлей Дэвідсан. Гэта былі прэзенты ад нявесткі палітыка Айжан Каненбаевай. Яшчэ 2 мільёны Бакіеў патраціў на ўчастак у Мінску. У 2019 годзе ён перапісаў дом на сваю дачку, якая, дарэчы, хадзіла ў адну школу з унучкамі Лукашэнкі, а другую жонку палітыка ўладкавалі дырэктаркай гасцініцы Мінск. Доўгі час праз кейс Бакіева ў Беларусі і Кыргызстана былі нацягнутыя адносіны, але ў выніку яны наладзіліся, а Курманбек Бакіеў працягвае жыць у Мінску з 2 беларускімі пашпартамі, фіктыўны выдадзены на імя Закіра Саліева. На 70годдзе ад свайго выратавальніка ён атрымаў 45 сотак зямлі ў Драздах, на радзіме ж яго чакае пажыццёвае зняволенне. Апошнім часам з'яўляліся матэрыялы пра жаданне 75-гадовага экс-прэзідэнта вярнуцца на радзіму, аднак гэтага так і не адбылося.
У 2020-м Лукашенко і сам апынуўся ў шкуры Бакіева. Ён, як і абяцаў калісьці даўно, жорстка задушыў пратэсты. Вялікі нюанс у тым, што ў Беларусі, у адрозненне ад Кыргызстана, акцыі былі мірныя, а у удзельнікаў не было зброі. Інакш, магчыма, паралеляў у біяграфіях двух дыктатараў стала яшчэ больш. Увогуле, Лукашенко неаднаразова згадываў пра незайздросныя лёсы сваіх былых сяброў. И самое главное, мы не знаем, что они выбросят в очередной раз. Там работают специалисты, извините за откровенность, не чита нашим, которые совершили немало так называемых цветных революций, мятежей, в результате которых разрушены страны, изнасилованы главы государств, посажены на кол, фамилии не называю, и так далее и тому подобное. Поэтому самоуспокаиваться нам нельзя. Справа ў тым, што, нягледзячы на дзесяткі гадоў улады і шалёныя лічбы намаляванай падтрымкі, перспектыва быць асуджаным у Гаазе ці зрынутым чарговай пратэснай хваляй не выглядае для яго фантастычнай, асабліва ў апошні час, калі Беларусь ператварылася ў дзяржаву ізгоя і суагрэсара. Аднак, мяркуючы па імклівых зменах здароўя Лукашэнкі, больш імаверным выглядае паўтарэнне лёсу яго найбліжэйшага сябра Уга Чавеса. Сёння ён яшчэ спрабуе гуляцца ў сяброўства з персанажамі кшталту прэзідэнтаў Зімбабве і экватарыяльнай Гвінеі ці кіраўніка хунты М'янмы. Але з гэтых небагатых краін Беларусі асабліва няма чаго паймець, таму далей за афрыкаватыя сцэнкі справа не заходзіць.